Масквіч Антон Кетаў скончыў вышэйшае тэатральнае вучылішча імя Шукіна і ВГИК. Таму пры стварэнні рэльефных кампазіцый ён выкарыстоўвае свой тэатральны опыт. Это прикладной труд руками, да, то есть работа с деревом, работа с металлом, работа именно вот, потому что это сильно повлияло на творчество. Я работаю, то есть я могу, ну как я могу сделать стул, могу сделать стол, да, то есть я, соответственно, мне просто делать какие-то вещи вот связанные, то есть со столярной технологией в первую очередь. На экспазіцыі можна ўбачыць не толькі лініі куты, але і незвычайныя механізмы. Незавершаныя архітэктурныя збудаванні, фантазія наведвальніка можа намаляваць нават неіснуючыя гарады, якія лятаюць. Як адзначае аўтар, ён хацеў бы жыць у свеце намаляваным пісьменнікамі-фантастамі Іванам Яфрэмавым ці братамі Стругацкімі. Працягваецца гэтая гульня. Гульня ў Малевіча. Гульня ў сябе паводле Малевіча. Супрэматызм ён не сталее, ён сталее, але не старее. Малады мастак з Расіі, ён амаль што ў рамках, у межах і нашага мастацтва вельмі маладзёжнага. Антон Кетаў і сам займаўся афармленнем выстаў і стварэннем музейных экспазіцый. Сярод іх экспазіцыя музея авангарду на Шабалаўцы ў Маскве. На гэты раз выставачны праект, прысвечаны яго уласнай творчасці, рыхтавалі сумесна з Нацыянальным цэнтрам сучасных мастацтваў. Первый российский художник, который к нам приехал, смог, в связи с тем, что уже сняты многие ограничения, и мы можем показать и белорусскому зрителю уже творчество наших коллег из-за рубежа. И я надеюсь, что этим выставочным проектом начнется череда таких взаимных культурных обменов. У планах цэнтра правядзення міжнародных фестывалей, такіх як тэкстыльны букет, на які таксама паступіла шмат заявак з Расіі. А зазірнуць у свет будучыні, створаны расійскім мастаком-авангардыстам Антонам Кетавым, можна на выставе лініі куты ў Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў да 2 мая.